Дубадзел Дар'я, Дзяржаўная установа адукацыі, сярэдняя школа нумар 1 горада Ельска, 8 клас, Аркадзь Куляшоў, балада «Маці». На бітву крывавую, сына праводзіўшы з хаты, на шчасце і ўдачу пасеяла маці зярняты. Калі дачакаецца маці з тых зерняў усходу, сын прыйдзе з паходу, са славаю прыйдзе з паходу. Дарэмна ўздыхала, чакала і шчасця, і долі, упалі зярняты на камень шчарбаты ў полі. Дарэмна здалёку паўнюткія вёдры цягала, той камень у спёку вадой і слязьмі палівала. Да кроплі іх выпіў задымлены камень пекельны, 2 леты кіпелі на ім яны, як на патэльні. Ля каменя ўпала цярплівая маці ў знямозе, у роспачы скардзіцца стала знаёмай дарозе. Пачуй мае словы, улашчы свой камень суровы, за гэта вярбою гатовая стаць над табою. Твайго пешахода я ў засень ад спёкі б хавала, у час непагоды ад бур і дажджоў засланяла, старымі рукамі твой долг падмятала б штодня. Улашчы свой камень, дарога моя полявая, сказала дарога ей. Скардзішся, маці, дарма ты, не ўзыдуць зерняты, бо ўпалі на камень шчарбаты. Не першая ты, каля камня заходзіш з жалю, не раз на ім сеялі, але ні разу не жалі. На нашыя нівы яго закацілі чужынцы, чужыя і маўклівы, даўно ён ляжыць пры гасцінцы.